Технічний арсенал диджеїв на школьних дискотеках у 90-е був стіплим і немудрагілістим. Некілька касет, пара магнітофонів, мікрофон і навушники. Пакуль з одного касетника валів безлітосний Юраденс, другий магнітофон перемотував яку-небудь зборку Romantic Ballads для павольника. Однак нярэдка магнітофон був один, і ось тады доводилося попрацаваць руками. Бралася касета, ручка, і перамотванне ажыццяўлялася наступным чынам. Мяняючы касеты, дыджэй абвяшчаў павольны танец, націскаў плэй, і пачыналася таемства юначай рамантыкі. Самы бяспройгрышны павольны танец на тагачасных школьных дыскатэках пачынаўся з гукаў саксафона, а працягваўся пранікнёным тэмбрам Джорджа Майкла. Гэта была балада «Careless Whisper» у эфіры «Легенда Лайф». Вітаю! Джордж Майкл – это потрясающий артист и, по-моему, главный хитмейкер нашего века. Я пошел учиться вообще в музыкальную школу и выбрал, не задумываясь, саксофон, потому что я был вдохновлен творчеством этого человека. Я вырос на песнях Джорджа Майкла, и для меня очень важно сейчас поддерживать такого артиста. Для нас творчество Джорджа Майкла – это прежде всего качественная музыка, которую нам с Ингой очень приятно петь и приятно слушать. Любой артист мечтает получить Грэмми, а у Джорджа Майкла их целых две. Спев его хит «Amazing», может быть, я стала на шажок ближе к этой заветной мечте. У 1980 годзе 17-гадовы сын кіпрыёцкага эмігранта Кіріякаса Панайоту Йоргас Панайоту чакаў аўтобуса на прыпынку ў паўночным Лондоне. Ён ехаў у кінатэатр, дзе рабіў білетёрам. Аўтобуса доўга не было, і хлопец думаў пра нешта сваё. Раптам словы сталі складвацца ў рыфмы і класціся на мелодыю, якая гучала ў галаве. За тыя 15 хвілін, пакуль не было аўтобуса, 17-гадовы Йоргас забяспечыў уласны дабрабыт на 10 годзе наперад. Праз 4 гады, у 84-м, гэтая песня выйшла пад назвай «Careless Whisper». Свет даўно ведаў Йоргаса як Джорджа Майкла, удзельніка мегапапулярнага дуэту «Wham», што ў 84-м перажываў фазу напаўраспаду. Першым сінглам Джорджа Майкла як сольнага артыста і стала гэтая балада, прыдумана ім на аўтобусным прыпынку. Сінгл стаў платінавым у США, Вялікабрытаніі і Нідэрландах і заняў першае месца ў хіт-парадах літаральна ўсіх краін, дзе вялася статыстыка музычных продажаў – ад Канады да Аўстраліі. As I take your hand and lead you to the dance floor, as the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all it said goodbyes. We're never gonna dance again. Guilty feel I've got no rhythm. Through it's easy to pretend I know you're not a fool. Show you better deal when I cheat a friend and waste the chance that I've been given. And we're never gonna dance again to where I dance with you. There's no comfort in the truth, pain.
Популярный дуэт Wham, у якім апрача Джорджа Майкла спевал Эндрю Рыджлі, спыніў свое існаванне у летку 86-го. Паміж выходом першай сольной речи Майкла Careless Whisper и канчатковым распадом Wham, гурт примусил говорить про себе увесь свет, ставши першым заходним поп-коллективом, який выступил у Китая. Здаралася гэтая гістарычная падзея у красавіку 85-го. Что до величезной популярности Careless Whisper, Майкл, поводле его уласных слов, был крыху расшараваны тем, что песня, складенная подлетком за 15 хвилин, звела с глузду всю планету. И он тлумачил ее популярность, перш за все, соло на саксофоне. И вот на то, как знайсти потребную ему гугле этого соло, Майкл змарновал протьму часу. Были прослуханы 10 саксофонистов, покуль нарэшце у студию не завитал Стыл Грегори. И вось менавіта с тембром яго инструмента Джордж Майкл и связывая сакрэт поспеху своего хита номер один. Первый Майклов сольный альбом назывался по имени одной из песен «Faith». Сама гэтая композиция стала одним из первых лічбовых записов в истории музыки. Новые технологии дозволили Джорджу в литеральном сенсе склеить трек по словах с сотней дублей, что дало необходимую рафинованность и эмоциональное напружение. А большинство инструментальных партий Джордж Майкл записал сам. Кружелка «Faith» только у США разошлась 10-миллионным тиражом и стала у 88-м самым продаваным альбомом Америки. Вядома, Американская академия музыки не смогла застаться у боку от гэтага поспеху, и Джорджу Майклу вручили статуэтку за найлепший альбом года. Like you, but I gotta think twice before I give my heart away. And I know all the games you play because I play them too. Oh, but I need some time off from that emotion. Time to pick my heart up on the floor. Oh, when that love comes down with all the emotion. Well, I need the song then, baby, but I show you in the door. Because I gotta have faith, I gotta have faith. Because I gotta have faith, faith, faith. I'm gonna have faith, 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 baby.
give you blues. Maybe you mean everyone to say, and I know all the games you play, and another who tied me down to the lover boy rules before this river becomes an ocean, before you threw my heart back on the floor. Oh, when the clouds come down with our devotion, well, I hold the song down, baby, but I need something more, because I gotta have faith. Oh, I gotta have faith, because I gotta have faith, faith, faith. I'm gonna have faith, faith, faith. I'm gonna have faith, because I'm gonna have faith, faith, faith. I'm gonna have faith, faith, faith. До пачатку 90-х Джордж Майкл падышоў з жаданнем стварыць вакол сябе імідж сур'ёзнага аўтара, які разважае над тэмамі, што хвалююць усё чалавецтва. Уласна, назва яго другога сольнага альбома «Слухай без забабонаў» том першы і адлюстроўвала гэтае яго жаданне. Яму хацелася, каб публіка чула сэнсы, якія ён укладае ў свае песні, а не толькі бачыла ў ім секс-сімвал і поп-ідала. Ён прынцыпова адмаўляўся ўдзельнічаць у будзе-якіх прома для кружэлкі. Ні кліпаў, ні фотосесій. У параўнанні з поспехам альбома «Faith» продажы наступнага былі значна больш сціплымі. Гэта спрычынілася да канфлікту паміж Майклам і яго кампаніяй-выдаўцом «Sony». Босы кампаніі галоўнай прычыны сітуацыі лічылі Майклава нежаданне браць удзел у рэкламных акцыях у падтрымку плыткі. У 92-м годзе у Джорджа быў амаль гатовы альбом «Слухай без абабонаў» том 2. Але праз канфлікт з лейблам ён адмовіўся ад намеру яго выдаць. Свет пабачыў толькі сінгл «Too Funky», які ўзышоў на 4 месца англійскага чарту. Усе свае аўтарскія адлічэнні ад гэтай працы Майкл пераводзіў у фонд барацьбы са СНІДам. Just a funky for me, I gotta get inside of you. Show you heaven if you let me. Hey, just a funky for me, I gotta get inside, I gotta get inside you. What you drinking of the tip red wine? I've got to thinking that they should be mine. I'd love to see you naked, baby. I'd like to think there's something maybe tonight. Yeah, that's alright, yeah. Hey, just a funky for me, I gotta get inside of you. Won't let you go. Hey, just a funky for me, I gotta get inside, I gotta get inside. What you drinking, all the cheap red wine? I got to drinking all the cheap red wine, yeah. I love to see you naked, baby. I'd like to think this after maybe tonight. Yeah, that's alright, yeah. We'll be right back.
you go. You're such a yeah. Everybody wants to love her like that. Everybody wants to love her. Everybody wants to love her like that. Everybody wants to love her. Everybody wants to love her like that. Everybody wants to love her. Everybody wants to love her like that. Everybody wants to love her. Everybody wants to love her like that. Everybody wants to love her. Одним з апошніх з'явлення у Джорджа Майкла на широкій публіці перед довгим періодом самотніства став знакомитий концерт пам'яті Фредді Меркюрі на стадіоні Уемблі, який 20 красавіка 92-го собрав 72 тисячі чоловік. А далі були гади мовчання, перепиненные тільки у 96-м з виходом альбома «Older». У Європі диск став хітовим, а у США він був прийнятий доволі холодно. Але гэта не перашкодзіла песні, якая адкрывала альбом, стаць адной з самых папулярных і самых шымлівых балад 90-х. Называлася яна «Jesus to a Child». Поўная меланхоліі, тонкая музычная гісторыя пра страту блізкага чалавека узначаліла чарты ўсіх еўрапейскіх краін, Аўстраліі і Новай Зеландыі і трапіла ў топ-10 самых папулярных песень США. Kindness in your eyes
Гучнае вяртанне ў 96-м з альбомам «Older» зрабіла Джорджа Майкла на роўні са Стынгам адным з волатаў дарослай поп-музыкі і ролевай мадэллю для вакалістаў і аўтараў усяго свету. Поспех «Older» быў замацаваны зборнікам хітоў і альбомам кавер-версій на найлепшыя, на думку Майкла, песні 20-го стагоддзя. У пачатак 21-го Джордж Майкл зноў ехаў на белым кані з альбомам «Patience». За першы тыдзень продажаў толькі ў Вялікабрытаніі разышлося 200 тысяч копій дыска. Сёння агульны прададзены тыраж «Patience» набліжаецца да 7 мільёнаў. Такім казачным поспехам дыск быў абавязаны некалькім сінглам і, перш за ўсё, песні «Amazing». Сёння Джордж Майкл – адзін з самых аўтарытэтных вакалістаў свету. Бездакорнае пачуццё стылю і густу, неверагодная музычнасць, вельмі выразнае ўсведамленне патрэб аўдыторыі часу – усё гэта 30 гадоў таму зрабіла з яго ікону папулярнай музыкі.
якой ён застаецца і дагэтуль. Нягледзячы на яўна камерцыйны ўхіл яго песень, ён заўсёды рабіў толькі тое, што сам лічыў патрэбным. Памятаеце гісторыю, як ён адмовіўся ад удзелу ў рэкламнай кампаніі альбома «Слухай без абабонаў». Дарэчы, у відэа на песню «Freedom» аднаго з самых гучных сваіх хітоў Джордж Майкл здымацца не стаў са згаданых вышэй прынцыповых меркаванняў. Але прапанаваў зняцца ў кліпе пяці найлепшым на той час топ-мадэлям – Сінді Кроуфорд, Наомі Кэмпбелл, Лінді Евангелісті, Крысці Тарлінгтон і Таццяні Паціц, якія ў кадры спявалі песню яго голасам. Пазней гэта эстэтыка «От кутюр» стала адной з галоўных адметнасцяў яго кліпаў. Джордж Майкл – гэта прыгажосць ва ўсім – у вобразе, у музыцы, у шоу. Інакш кажучы, ідэальны поп-артыст. Гэта былі легенды лайф. Бывайце. Without a face, I went back home and I bring you this for the boys.
day.